Літара Ж. Жырандоля. Можа, мой маленькі сябар, ты калі-небудзь чуў гэтае цікавае слова жырандоля? Калі не, то спяшаюся табе пра яго расказаць. Гэта вялікі, круглы падвесны падсвечнік для мноства свечак. Такі ўнікальны выраб стварыў беларускі паэт і майстра-каваль 19 стагоддзя Паўлюк Багрым. Нарадзіўся ён 14 лістапада 1812 года ў вёскі Крошын Баранавіцкага раёна. Дакументальных звестак пра Паўлюка Багрыма засталося мала. Вучыўся ў Крошынскай парафіяльнай школе. У беларускую літаратуру увайшоў як аўтар аднаго верша «Зайграй, зайграй, хлопча малы». А выкаваная і мажурная жырандоля і сёння вісіць у Крошынскім касцёле. Яна з'яўляецца сімвалам таленту Паўлюка Багрыма, спалучае ў сабе народныя традыцыі і вытанчанае мастацтва. Увасабляе багаццё творчай натуры майстра, які быў адначасова паэтам і таленавітым рамеснікам. Канешне, мой маленькі сябар, можна было б ва ўсіх падрабязнасцях паведаць табе і пра малюнак коўкі, і пра арнамент на жырандолі, і пра па-майстэрску выкаваных на ёй жураўкоў. Але ж нездарма кажуць, што лепей адзін раз пабачыць, чым 100 разоў пачуць. Таму запрашай сваіх маму і тату ў падарожжа па малой радзіме, наведай з імі аграгарадок Крошын і сваімі вачыма паглядзі на гэты цуд пад цікавай назвай жырандоля.